Якщо ти перевертаєш автомобілі з силовикам, то є шанс, що зміни будуть. Подумать, беларусы голосовали за нешта новае. Прывітанне, я Сергей, Привіт, я Іра. і гэта падкаст Рака-Макафо. Давай, Таксама протести в там, Білорусі. Я хотел бы дзве вельмі важныя рэчы сказаць перад тым, як хронометраж круціць. Гэта Чарнобыль як такая turning point у Беларусі. І рэпрэсіі 30-х гадоў, ці не самі рэпрэсіі, а пра тое, пра іх людзі даведаліся. У Беларусі Чарнобыль гэта вельмі балючая тэма, і таму што проста 25% тэрыторыі насельніцтва пражыла гэта. Я асабіста таксама з гэтых тэрыторыяў. І я на сваёй шкуры ведаю, што гэта быць там з Чарнобыля ці з чарнобыльскай зоны. Я бачу гэтыя вёскі, якія адселеныя, бо моя бабуля адтуль. Я бачу гэта на сваіх уласных вачах, што такое проста мёртвая вёска. І чаму Чарнобыль стаў такім важным? Бо людзі ў адзін момант пабачылі, што ім хлусяць, ім пиздяць, што не ўсё так добра. І не тое, што табе там дзесьці ты у сваёй унутранай міграцыі гэта абмяркоўваеш, але ты на ўласнай шкуры гэта адчуваеш. А палітычныя рэпрэсіі, чаму гэта важна? Таму што ў адзін момант, калі Зянон Пазняк напісаў артыкул «Курапаты. Дарога смерці», і самае цікавае, што яны надрукавалі гэта ў вельмі такой нішавай газеце «Літаратура і мастацтва», дзе публікаваліся творы новых там аўтараў ці крытыка літаратурных твораў. Гэты артыкул проста ўзарваў Беларусь. Яго напісалі і надрукавалі міма цэнзуру. Людзі ўжо разумелі, што праз цэнзуру такое можа не прайсці. Каб ты разумела, што такое Курапаты? Курапаты — гэта месца каля Мінску. Гэта, літаральна пешкі можна схадзіць, гэта лес. І там былі расстрэляны тысячы людзей. І людзі, якія... Пасля Зянон Пазняк зрабіў дакументальны фільм, дзе размаўляў з людзьмі, якія чулі гэтыя расстрэлы, і яны чулі, як людзі паміраюць. Гэта данеслася праз інтэлігенцыю да там больш шырокіх масаў. І першы мітынг, ён быў менавіта павязаны з палітычнымі рэпрэсіямі. Калі людзі пасля артыкула вырашылі пайсці на дзяды у Курапаты. Гэты мітынг разагналі, дзяржава ўжо там разумела, што мітынгі гэта не вельмі добра, асабліва не санкцыянаваныя, без чырвоных транспарантаў. Але важна, што у той момант, гэта яшчэ Савецкі Саюз, людзі выйшлі. І дайшлі датуль, і гэта стала такім таксама паваротным момантам. А пасля, як я сказаў, Чарнобыль, з'явіўся чарнобыльскі шлях. І я там дзесьці ўжо, можа, расказваў, што я не разумеў гэтую акцыю. Бляха-муха, што за чарнобыльскі шлях? Людзі ходзяць з транспаранцікамі па вуліцы. Калі я тут з чарнобыльскай зоны, мне трэба іншая там дапамога, умоўна кажучы, мне трэба ў лагер з'ездзіць, а не вашая хадзьба па вуліцах. Але ты разумееш, што чарнобыльскі шлях быў не пра тое, каб людзі там з'ездзілі ў лагерок, адпачылі, але менавіта таму я і ездзіў у лагер, што ў 89-м годзе людзі выйшлі на вуліцу і сталі патрабаваць зменаў. І усе праграмы чарнобыльскія, дарэчы, пачыналіся да прыходу Лукашэнкі. У Мінску ёсць некалькі раёнаў, якія пабудаваныя ў канцы Савецкага Саюза і пачатку 90-х. Але Лукашенко, бляха-муха, на ўсём гэтым ехаў, што гэта ён, хазяйственнік, смотрите, чарнобыльскія праграмы, льготы, это ўсё. Але, ён да гэтага не меў аніякага дачынення. Ён пасля гэта ўсё згарнуў, усе льготы, там, усе палёгкі для чарнобыльцаў, для ліквідатараў, для людзей з чарнобыльскай зоны і так далей, таму падобнае. Пасля вельмі важная веха. Я тебе тут переб'ю, поки я згадала. Я хотіла просто провести паралель, що ти говориш, що Чорнобильська катастрофа і те, що людям пиздять, і це їх дуже взірвало. І оця Куропати дорога смерті, що люди зрозуміли, що система просто їх знищує. І я б хотіла тут провести паралель
про Куропати, це биківня. Мені здається, що це дуже Мгм. показова історія. Я теж була ось на виставці Алли Горської в Українському домі, і там окремий зал присвячений тому, як вона, Симоненко і інші там активісти того часу їздили в биківню. Це теж невеличке таке місцина, де вони знаходили прям дітей, які грали з черепами, розстріляних колись НКВДистами людей, яких просто туди звозили, і там масові захоронення. І люди місцеві також розказували, що вони чули, як приїжджали ці машини, як вони цих людей там вигружали. І це теж такий був, знаєш, щось таке, що замовчували систему, і тут ці люди це вскрили. Але це було для них дуже якби плачевно, того що Горську потім вбили, Симоненка побили, і він помер. І якби ці люди поплатили життям, здоров'ям за те, що вони зробили. Але мені здається, що це Мгм. теж дуже така показова штука, що люди побачили, що система, власне, вбиває своїх же учасників. І те саме Да. про Чорнобиль, що да, люди, коли дізналися, що якби їх вигнали на першотравневу цю демонстрацію, це моя мама мені розказала, що вона вийшла, і йшов дощ, і ніхто не знав. І це також зародило це зерно, що система вбиває і бреше, і буде покривати до тих пір, поки її не змусять визнати якусь правду. І ще одне, що в Україні було, і чому, власне, проголосували, деякі люди говорять, що це дуже вплинуло на те, чому проголосували на референдумі за те, щоб Україна була незалежною, це фільм «Голод 33-го», який зняли і хотіли показати Лазарю Кагановичу, але він помер до того часу, поки фільм вийшов. Але цей фільм показує Голодомор і ті факти, які також приховувала радянська система, і його показали прямо перед голосуванням, і це для людей було настільки шокуючим. Він знятий за мотивами Василя Барки «Жовтий князь» твору, і це для людей було настільки шокуючим і показовим, що, система буквально морила голодом своїх громадян. Що багато хто говорить, що це було тим turning point, як ми вже сказали, який допоміг при голосуванні за незалежність. Тобто ці трагедії, Чорнобиль, Голодомор, розстріли, вони в свідомості людей перевертали щось і показували їм, що ні-ні-ні, з цією системою домовлятися не вийде, бо вона просто нас вб'є. Дід, то чима набралась? Ні, синку, то не чума. То государство. Тікай звідси. Дзякуй, што даслухалі дасюль. Мы маем магчымасць рабіць гэты падкаст толькі дзякуючы сілам абароны ўкраіны. Сёння сілы абароны ўкраіны змагаюцца з абсалютным злом, і мы маем іх падтрымаць не толькі словам, але і еўрам. Закіньце сваю філіжанку кавы на фонд «Повернись живим». Яны вельмі эфектыўна працуюць з вайсковымі патрэбамі, у тым ліку і ў тых падраздзяленнях, дзе служаць беларусы. Так вы падтрымаеце і беларускае змаганне за свабоду. Спасылка на збор у апісанні. А тепер продовжуй далі про протести, вибач. Гэта былі такія два важных моманта, і про якія я сказаў, гэта Чарнобыль і Курапаты і рэпрэсіі. Вось. Але і можна гэта раздзяліць да незалежнасці, бо у Беларусі насамрэч такіх вялікіх пратэстаў, як рэвалюцыя на граніце, каб атрымаць незалежнасць, не было. Каб людзі выходзілі, патрабавалі незалежнасць. Канешне, былі мітынгі, але не было такого паваротнага моманту. Важны момант быў прыход Лукашэнкі да ўлады. Я б хацеў тут сказаць, што Лукашенко насамрэч не прыходзіў да ўлады як 100% прарускі палітык. І ён прыходзіў да ўлады, ён тыповы папуліст, тое, з чым зараз увесь свет сутыкаецца. Гэта Беларусь сутыкнулася з гэтым 94-м, калі людзі захацелі прагаласаваць за змагара з карупцыяй, который казаў, я прыйду і наведу парядак, карупцыянераў усіх паганяю, гэтых номенклатуршчыкаў разганю, тут мяне
у медыа нават паганяюць, у медыа мусіць быць То, что свабода. происходит сегодня на государственном телевидении, вы же видите, что происходит? Вранье идет, сплошное вранье. Я опять же не хочу упрекнуть журналистов, которые там работают. Они просто задавлены. Вы же знаете, что сегодня устроили реорганизацию государственного телевидения. Если ты не благонадежен, с тобой контракт не заключают. Что это за дикость? Это же пещерная политика в государстве. Средства массовой информации просто насилуются. Журналисты боятся, они же тоже люди. Когда я на своей шкуре испытал вот это давление и отсутствие всякой возможности иметь вот это окно в мир, я убедился, что телевидение надо иметь и негосударственное, и коммерческое. И я, будучи президентом, если так случится, Ён прыходзіў як тыповы вот папуліст. І калі разумець, з кім ён быў у фінале, у другім туры, ён быў з номенклатуршчыкам Кебічам, былым прэм'ер-міністрам БССР. І людзі галасавалі, ну, за нешта новае, умоўна кажучы. Канешне, яны не прагаласавалі за Зенона Пазняка, который ішоў на прынцыпах там нацыянальнага адраджэння, хрысціянскіх каштоўнасцяў, павяртання ў Беларусі, ў Европу. Не. Гэта, ну, іншае пытанне. Але ў рэшце рэшт, як падумаць, беларусы галасавалі за нешта новае. Але паганае новае, як атрымалася. І Лукашенко, калі прыйшоў да ўлады, як я казаў ужо вышэй, што ён, ну, не ідыёт. Ён разумеў, што каб заставацца ва ўладзе, табе немагчыма мець там парламент, табе немагчыма мець медыа, табе немагчыма мець суд незалежны. То бок усе інстытуцыі трэба падпарадкаваць сабе. І все пачалося з таго, што Лукашенко пачаў, ну, нішчыць гэтыя інстытуцыі і сімвалы той новай Беларусі, якія там адрадзіліся. Тут ён атрымаў нейкі пушбэк ад парламента, які яшчэ на той час існаваў. Пачалося супрацьстаянне, з-за якога людзі пачалі выходзіць на пратэсты. І важна таксама адзначыць, што гэтыя пратэсты былі выкліканыя перш за ўсё вот тым, што Лукашенко хацеў узяць уладу ў свае рукі. Вот. То бок з 95-го года, дзесьці прыкладна, людзі ў Беларусі выходзяць на пратэсты супраць Лукашэнкі з большым поспехам, з меншым поспехам, але выходзяць. Вот. І самая вялікая такая хваля пратэстаў, якая называецца, гэта мінская вясна. Вот. Гэты пратэсты былі выкліканыя тым, што Лукашенко захацеў падпісаць пагадненне з Расіяй, стварэнне там нейкай садружнасці, вот. І людзі ў адказ выйшлі на вуліцы. І вот гэтыя дні, я добра памятаю, я глядзеў па тэлевізару, па БТ, бо кожны тыдзень выходзіў нейкі пасквіль пра беларускую апазіцыю, вот. І тады ментоў добра білі, ну, і ганялі па вуліцы, менты бегалі па рэчцы. Было вельмі добра, пераварочвалі машыны, вот як мае быць. Але, ну, праўда, тады не так шмат людзей было. Выйшло там, ну, там 30 тысяч. Для Беларусі гэта не так шмат. Чым гэта скончылася? Тым, што, калі паглядзець, то пагадненне, якое з боку Беларусі падпісвалася, яно у рэшце рэшт было скарэктаванае на тое, каб Беларусь хаця б захавала нейкія прызнакі суверэнітэту ў гэтым пагадненні. Так што можна сказаць, што гэта была маленькая перамога. Мінская вясна перамагла. Ну, коротше, Вот. якщо ти перевертаєш автомобілі з силовикам, то є шанс, що зміни будуть. Да. Асабліва, калі ты гэта робіш у адказ на іхні гвалт. Закон жа можна трактаваць як на карысць грамадзян. Ты маеш права выходзіць на вуліцу, калі цябе б'юць, то парушаюць тваё права Угу. на мірны пратэст. Гэта значыць, хто парушае закон? Міліцыянер. А калі нехта парушае закон, то ты маеш права паводле Канстытуцыі, паводле Крымінальнага кодексу Беларусі спыніць злачынства. Гэта значыцца затрымаць, прымяніць гвалт, які не прынясе смерць ці цяжкія цялесныя пашкоджанні. Гэта значыцца, ну, ты як грамадзянін маеш на гэта права. Вот. Ну, гэта пра тое, што можна ўсё рабіць паводле закона.
Яшчэ вельмі важнай вехай, калі зніклі былыя паплечнікі Лукашэнкі. Гэта вельмі важна, што у гэты год зніклі людзі, якія былі ў камандзе з Лукашэнкам. Гэта вот Завадскі, аператар Лукашэнкі, гэта Захаранка і Красоўскі, Ганчар. Гэта людзі, з якімі Лукашенко прыходзіў да ўлады. І яшчэ трэба вельмі важную штуку сказаць, што у Беларусі ўсе пратэсты яны былі неяк павязаныя да выбараў, такія вялікія пратэсты. У 2001 годзе людзі захапілі дом прафсаюзаў, але все скончылася, чым скончылася. Вот. Чым У скончылася? 2006 я ўдзельнічаў у гэтых пратэстах, было крута рэальна, бо у сакавіку, калі все выйшлі на вуліцы, было таксама холадна. Пасля студэнты зрабілі намётавы гарадок, аб'явілі плошчу ў цэнтры горада плошчай Кастуся Каліноўскага. Вот тут яшчэ адзін раз Каліноўскі ўзнікае. Пасля гэтую плошчу разагналі, але на дзень волі мы ўжо хадзілі і пайшлі звальняць людзей з Акрэсціна. Акрэсціна — гэта ізалятар часовага ўтрымання, вот, сумна вядомае месца. Але мы не дайшлі, нас спынілі менты, пабілі там трошку. Гэта скончылася тым, што Казулін, які вёў гэтыя пратэсты, таксама цікавая постаць, яго пасадзілі на 3 гады, і ён, дарэчы, калі сядзеў, ягоная жонка памёрла, і гэта цікава, што яго, напрыклад, яму далі магчымасць прыехаць на пахаванне. Зараз палітвязні, якія сядзяць, з імі ніякай сувязі няма. Ну, яны не той, што ім там на пахаванне бацькі ці маці. Вон у Статкевіча на мінулым тыдні бацька памёр, але невядома, ці сам Статкевіч жывы, ён сядзіць у турме. Вот Казуліна тады пасадзілі. Казулін — це ректор твого університету. Да. І чаму ён узначаліў гэтыя пратэсты і пайшоў на выбары, бо там за пару гадоў да гэтага яго знялі з рэктара, а ў той момант рэктар Беларускага дзяржаўнага універсітэта меў статус міністра. І ў той момант рэальна Беларускі дзяржаўны універсітэт была незалежная інстытуцыя. І вот беларуская дзяржава і каманда Лукашенко добра разумеюць, дзе трэба падрубаць, каб ніколі гэта альтэрнатыва не дарастала да такога ўзроўню, каб станавіла нейкую загрозу. Пасля былі добрыя пратэсты вельмі ў 2010-м, я таксама хадзіў. Дзяржава таксама дзейнічала па метадычцы, адключыла інтэрнэт, сотавую сувязь, метро не хадзіла, тралейбусы не ездзілі. Стварае нейкія перашкоды, дзякуючы якім менш людзей проста даходзіць да месца. Яшчэ было вельмі холадна, арганізатараў з апаратурай пабілі, яны не дайшлі, лідараў, которые маглі неяк дапамагчы з арганізацыяй, затрымалі прэвентыўна, таксама пасадзілі на некалькі год. Я вот хацеў бы расказаць сваю асабістую гісторыю, як хадзіў я з гіпсам на руцэ, але ў падштаніках і нейкай тэрмабялізні, бо думаў, зараз застанемся на вуліцы, будзе холадна, трэба пастаяць ноч, каб раніцай нешта магло змяніцца. Але калі мы з маім сябрам сыходзілі, там быў такі момант, калі было там, можа, 50-100 тысяч на вуліцы, мы ішлі, увесь праспект быў заняты, было крута, людзі аралі, там крычалі. Але пасля ты стаіш і нічога не адбываецца, просто нічога не адбываецца ў цябе. Там дом урада, чамусьці людзей павялі на дом урада, дзе ўжо сядзелі менты унутры. Можна было іншыя месцы там браць, можна было тэлевізію ўзяць і патрабаваць. Я ў той момант кажу сябру, чаму не пайшлі на БТ? Хаця б маглі пад телеку выступіць. Калі ў адзін момант нічога не адбываецца, ты пачынаеш стамляцца ад таго, што ты проста стаіш, і пачынаеш мёрзнуць. І я такі сябру кажу, і ты глядзіш, што людзей ўжо там не 50 тысяч, а 1000, 2000. І такі, ясна, сёння пераменаў не будзе. І я кажу сябру, пайшлі ўжо, напэўна, дадому, пашлі хаця б гарбаты пап'ем, пасля вернемся. І мы ідём, і ўжо такі праходзім, а там ужо сядзяць салдаты ўнутраных войскаў, і такі глядзяць на цябе, пэўна, яны чакаюць проста сігнал.
І мы сыходзім, і дзесьці там, ну, метраў 300 праходзім гэтыя кардоны, то бок мы прайшлі, і нас ніхто не затрымаў. А пасля ўжо ты адкрываеш інтэрнэт і, ну, людзей пабілі, затрымалі. Але гэта было таксама лайтова, вот, таму што, ну, пабілі, затрымалі, там пару людзей пасадзілі. Гэта не былі там 20гадовыя тэрміны, это, ну, там 3-4 гады людзям далі. Я хацеў тут прыгадаць, я не шмат тут кажу сам. Ні, ну кажи, я просто слухаю тебе, і в мене один такий висновок напрашується, що Мгм. знову нема координації. От ти говориш, типу, ми пішли туди, стоїмо, нічого не відбувається. Типу, нема координації. Треба, щоб хтось брав на себе відповідальність. Ну, я маю на увазі не хтось як людина, а Мгм. хтось як, я не знаю, група людей, інституція, Мгм. якась ініціативна група, яка може адекватно Мгм. організувати, бо інакше це виходить як, ну, типу, просто толпа, і у кожного своє бачення прекрасного і бачення, що треба робити, і або це буде хаос, і кожен буде рухатися в свою сторону, або взагалі нічого не відбувається, як ти от говориш, ви прийшли, постояли, померзли і розвернулися і пішли додому. Може, вони і чекали, Ну, поки вас стане менше, бо 50 тисяч бить – це не 1 тисячу бить. Ну, да, да. коротше, в мене якісь такі висновки Ну, напрошуються. я ж тут сказаў, што беларуская дзяржава, яны не дурачкі, што яны ж заўсёды рыхтуюцца да гэтага. Яны ж чакаюць, што будуць пратэсты, што выйдуць людзі. Таму яны робяць нейкія прэвентыўныя рэчы. Як я Мгм. казаў, людзей затрымлівалі, тых, хто мог неяк каардынаваць, арганізаваць, іх затрымалі, ну, нашмат зараней. Вот кагосьці ў гэты дзень, кагосьці, як майго сябру, просто падтрымалі раніцай, ён кажа, ён выходзіў з дома, ну, і не на пратэст, а там на нейкую, магчыма, сустрэчу каардынацыйную, каб увечары арганізоўваць пратэст. Ён выходзіць, яго шуку, машыну пасадзілі і ў ментоўку адвезлі, і ўсё. І, ну, а іншых там пабілі трошку, а пасля менты сказалі, што яны на іх напалі, ім далі 3 гады. Таксама зараней гэта ўсё зрабілі. То бок беларуская дзяржава, яна разумее, хто можа каардынаваць, іх адразу адсекалі. Людзей, якія везлі апаратуру, і там таксама быў план А і план Б. Але іх таксама адсеклі, пабілі, апаратуру канфіскавалі, іх усіх пасадзілі. Ну, Вот. окей, І, а який тоді спосіб боротьби з таким? Ну, якщо ми знаємо, що вони готуються, да? От я маю на увазі мгм. умовні протестанти, ми знаємо, що окей, вони будуть вилавлювати нас перед цим і будуть всякими способами обезглавлювати, да, ці протести, тобто лідерську цю прослоєчку ізолювати від основної маси. Яка тоді мала б бути реакція у протестуючих, у цих зачинщиків протестів, щоб, ну, контр якісь дії мали бути? Як ти думаєш? Я думаю, што насамрэч, як мінімум, у цябе мае быць план Б, каб проста з розных месцаў ехалі людзі з апаратурай, і яны маглі хаця б ведаць, што адбываецца там, дзе быў план А. Угу. Вот. А другая рэч, у цябе заўсёды мае быць падтрымка публічная. Ты не можаш ехаць на бусіку з апаратурай, калі за табой не ідзе мінімальна 500 чалавек. Ну, 500 чалавек цяжэй пабіць, чым 20. Бусик. Да, якія побач з бусікам ідуць. Вот. І гэтым 500 людзям ты маеш патлумачыць, што нам трэба будзе біцца. Вот. Бо ты супрацьстаіш не нейкаму, ну, простаму рэжыму, які звыклы дамаўляцца, а ты супрацьстаіш такому крыважэрнаму рэжыму, які нічога не хоча, акрамя як захаваць уладу. І ён не бачыць сябе ў іншым месцы, акрамя як вот ва ўладзе да смерці. Ну і твоя задача просто тлумачыць людзям, што сёння будзе сеча, сёння будзем біцца, будьце гатовыя да гэтага. Я не думаю, што у людзей, якія ў 10-м годзе везлі апаратуру ці імкнуліся арганізаваць пратэсты, была, прынамсі, такая размова з тымі, хто з імі пайшоў. Бо
на тых відэо, дзе бачна, як іх затрымліваюць, як іх збіваюць, там няма ані 100 чалавек, якія б з імі ішлі. Мгм. Да, там былі людзі, якія сталі і пачалі іх абараняць, але гэтых людзей вельмі мала. Калі ў цябе ляцяць светлашумовыя гранаты і страляюць, то 20 чалавек цяжкавата, калі супраць цябе 20 чалавек са зброяй. Мгм. Вот. Таму рэальна мае быць добрая фізічная падтрымка, якая будзе ментоў, як мінімум адганяць. І ты Мгм. даедзеш да гэтага месца збору. А другая рэч, у цябе мае быць не план па 1, 2, 3, што рабіць, але хаця б ты маеш націснуць на тую кропку, якая дасць найбольшы вынік. Як па мне, заходзіць і браць нейкую будову, якая не мае ніякага значэння у той момант, гэта не самы лепшы варыянт. А вот ісці і браць умоўна месца, з якога ты можаш праінфармаваць аб тым, што адбываецца, не ведаю, радыё, тэлеграф, як рэвалюцыі рабіліся. Ты бераш радыё, пошту, тэлеграф там, і вакзал, вот і все. Ты забіраеш месцы, адкуль пасля можна набіраць усё больш і больш падтрымку. Мгм. Так Вот. само, як Совєти заходили в Польщу, і люди обороняли, це ж їхній телеканал, чи якусь там національне якесь медіа, і Совєти що хотіли? Вони хотіли захопити цю будівлю. Тобто, перше, що хотіли захопити, це медіа, щоб перекрити інформацію. Да. І люди стояли там, і перед танками виходили, і так далі. Дзякуй, што праслухалі ўвесь выпуск. Закіньце, калі ласка, сваю філіжанку каву на фонд «Повернись живым». Спасылка ў апісанні.